Итак, ну что тут сказаць? Усіх віншую, усім прывітанне. Я заблытаўся з чатамі, гэта нармалёва. Итак. Прывітанне. О, да, Казахбой. Вітаю Казахбоя, таму што гэта. І я вельмі рады, што Казахбой сёння таксама напісаў нам штосьці па-беларуску. Так, толькі трэба твічу запусціць, а то я забыўся. Итак, сёння я толькі што заўважыў, што я забыў змяніць па-беларуску палосачку, гэту капілачку для данатаў. Ну ладно, гэта мой касяк. Як ёсць, ужо нічога з гэтым не зробіш. Ладно, нічога страшнага, я вітаю Twitch, які, я спадзяюся, запусціўся. Запусціўся, канешне, запусціўся, ну куды ж без твіча. І так, тры трансляцыі запушчаны, а гэта значыць, што нас чакае мінімум гадзіна, максімум, можа, две, а можа, 2,5 гадзіны шахмат на беларускай мове. А вы што хацелі? А вы хацелі менавіта гэтага. Так, я хацеў бы тут уключыць што? Ось адначасовыя прагляды. Так. Адначасовыя прагляды. Сёння не будзе запісі з гэтага стрыма, не будзе ніякіх, як сказаць, нарэзак, ну, таму што на мове і там, мабыць, не зойдзе. Ну і ладно. Такс. Ну, спадзяецца, усё працуе. Таму так, пакуль народ падыходзіць, я хачу парашаць штурм тактычны. Для гэтага трэба ось, блин. Гэта трэба перайменаваць зараз, гэта штурм тактычны. Давайте тактычны штурм. Тактычны штурм. Ну, так-то будзе значна лепей. І зараз мы ў штурм пагуляем. Як жыццё, жыццё нармалёва, ну, магло быць і лепей, канешне, ну, як ёсць. Штосьці шмат хадоў для першай задачкі. Я, канешне, разумею, што гэта, ну, задача вельмі не цяжкая, таму, але ўсё роўна. Ось, напрыклад, далей пайшлі мат у адзін ход. Так, ну тут усё добра. І тут пакуль што першая Ой, пам па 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 пам. А, ой, всё, я не хочу гэта рабіць. Давайте гэтага не было. Мы зноў пачнем, і вы мяне біць за гэта не будзеце. Ой. Так, а там ж працуе? Ну, нармалёва, здаецца. На вертыкальным стрыму. Які Title Tuesday? Які Title Tuesday? Там тактычны шторм. А там можна? О, можна. Ось тактычны штурм. Ось так от зробім і нармалёва. Так. Спадзяюся, ўсё Я б мог даўно ўдзельнічаць на чэмпіянаце горада па рапідзе, але не атрымалася. Ну, нічога страшнага. У наступны раз усё адбудзецца. Я ось. Чаму я на дзень роднай мовы нічога не праводзіў? Я судзіў турнір. І было трохі не да гэтага. Я думаў пра тое. Там мат трэба было ставіць, я зразумеў ужо. Я думаў пра тое, каб пасля турніру прыйсці стрыміць, але там быў вельмі замучаны, мне штось нічога не хацелася, я хутка уснуў і так і не ўстаў. Так, ну, быццам бы так, быццам бы тут штосьці з'елі і пабілі. Так, на рэкорд мы тут, канешне, не пойдзем. Але штосьці павырашаць трэба, там связкі можна. З днём роднай мовы, да, дзякуй. Дзень роднай мовы — гэта, канешне, круто. І мне спадабаўся пост у Threads, што калі мы гаворам пра Дзень роднай мовы у Беларусі, мы не гаворам пра тое, што наша родная мова — гэта руская. Наша родная мова — гэта беларуская. Вось. Таму як тут вырашаць гэтую мат. Цікавы мацецкі, я зразумеў. Таму штосьці яшчэ не прапала ў нас, у беларусаў, і калі-небудзь мы перайдзем на беларускую мову, і ніхто нам за гэта прад'яўляць не будзе. Я просто адлякаюся і нічога не бачу. Гэта другі неўдалы тактычны штурм на сёння. Не глядзіце на гэта. Таму просто хутка вырашаем. Праводзім, перамагаем. Привет, Денис, вітаю на твічы нашых гледачоў. Я не глядзеў цалкам влог з халятнага кубка 2026, як наогул турнір прайшоў? Ой, ён же даўно прайшоў, там 1,5 месяца там назад. Уже новы турнір плануецца. Прайшоў нармалёва, я выйграў. Усе, спадзяюся, асталіся довольныя. Былі, канешне, шероховатости некаторыя, былі праблемы, пытанні некаторыя там, але ўсё, ну, гэта першы турнір, таму, спадзяюся, наступныя турніры мы ўжо будзем разумець, што і як рабіць, таму ўсё добра будзе. Але для першага раза таксама нармалёва. Так, мабыць, тут спачатку прабіць. Хотя ладно, давайте тут праб'ем, да, гэта нармалёва. Влогі на канале Стромкі я гляджу з задавальненнем. Дзякуй. Дзякуй, мне мае влогі таксама падабаюцца, але мала прагляду. Зараз я купіў падпіску на 28 за тыдзень, лепшы вынік, ну, такое сабе. 54 вынік увогуле. Від IQ, я не ведаю, як правильно пісаць, там подписка каштавала 20 даляраў, знайшоў промокод, што 3 месяца можа плаціць по 10 даляраў, там нават менш, 9 з паловай. Вырашыў выкарыстоўваць гэта ўсё. Ну, я зразумеў, што, ну, месяц окей, я ўжо прайду, але потым бескаштоўны варыянт, то будзе нармалёвы, там колькі дзве прэв'юшкі ў тыдзень, гэта нармалёва. Это пакуль што я там 20 прэв'юшак у тыдзень, я ось зараз пачаў глядзець свае прэв'юшкі, якія я рабіў дагэтуль самастойна і які мне не падабаліся. Я даў таскі, ну, гэтай ШІ, і ён зрабіў штосьці прыкольнае. На некаторыя відэа ён так і не зрабіў нармалёвыя варыянты, таму я іх і не ўжывіў. То есть я не тупо просто прашу іх штосьці згенерыць, я там гляджу. То есть дзесьці я не вельмі падобны, дзесьці там шахматная доска не тая, хаця там, по-моему, здаецца, одна прывюха ёсць такая, ну, з неправільнай доской, але выглядае нармалёва, таму я вырашыў оставить гэта ўсё. І, ну, гэтыя відэа не будуць набіраць так шмат праглядаў, але мне здаецца, што мабыць, выстрале нават, я не ведаю. Калі будзе стрым 5 верасня, зайду, буду пісаць на казахскай, ведаю, што ў гэты дзень будзе дзень казахскай мовы. Добра. Я казахскую не ведаю. Калі я быў у Зубронку, у нас была вожатая ну, з Беларусі, але яе, як па-беларускі, родственники. Яе радня была з Казахстана, і яна там нас пералічвала па-казахскі. Я ўжо нічога не памятаю, гэта было 9 гадоў таму. Прыкольна было. Так, што у нас па статыстыцы? 9, 3 і Twitch 2. Ну, нармалёва. Як звычайна, 15, 15. Усё, пераходзім гуляць. Пераходзім гуляць у Бліц. У Бліц. Ну, Магу, як і зазвычай, здаецца. Так, вот тут толькі часком. Вось так вот зробім. Да, я 13 секунд форы даў, ну, як ёсць ужо. Здаецца мне, сёння я не змагу палепшыць свой вынік, у меня 1999, але паглядзім. Мабыць, і штосьці з гэтага атрымаецца. H3 пойдзем, і тут мы памяняем трошечки фігурачак. Так, ладдзя B1, пачалі па гэтай вертыкалі, значыцца, у атаку ісці. Вось даваць вось такое, мабыць, павярнуцца. Я мімаходам глядзеў на гульню Кайрата па футзале супраць іспанскай Картахены. Іспанцы выйгралі нашых, ну, перамаглі нашых 2-1, хоць Кайрат 1-0 вёў. Ну, за футзал, міні-футбол я не вельмі, канешне, гляджу. Я ведаю, што просто наша зборная па Беларусі па міні-футболу гуляла на чэмпіянаце Еўропы. Туды Казахстан, калі не памыляюсь, не прайшоў, што было вельмі нечакана. Калі не памыляюсь, там Казахстан у міні-футболе такая, ну, нармалёвая там зборная. Не понимать вас, ну, прабачце, сёння ў мяне стрым на мове, дзень роднай мовы, гэта беларуская мова. Таму, значыцца, сённяшні стрым будзе не для вас. О, вось тут ладдзя 7 прыкольна выглядае. Я хочу сказаць одну рэч, што гэта такая у нас, ну, традыцыя, што я раблю стрымы на дзень роднай мовы на беларускай мове. Я теж вмію так балакати. Ну, калі па-украінску, то можна і зразумець і штосьці, мне здаецца. Так, аддаюць мне штосьці, і таму. Ну тут мне пагоршыць структурку, так? Я разумею, хаця вось сюды пайшлі і нармалёва. Не, пайду влогі перагляджу, ці што ацаніць. Добра. Казахбой пайшоў мае влогі глядзець, і я не супраць, калі не глядзелі мае влогі, таксама можаце паглядзець. Ну, ось тут трэба паразважаць трошкі над пазіцыяй. Ён ж пайшоў, да, я не заўважыў і вось гэта ўсё абараніў. А давайте вось так вот я пайду. Пешка ёсць таксама і лішняе штосьці, таму нармалёва. Кожнае другое слово нармалёва. Ну, прабачце, я не так шмат размаўляю па-беларуску, таму для мяне гэта так вельмі цяжка. Але я пытаюся. Вось тут можна ось такую штукенцыю зрабіць і пешачку одну забраць, і у нас чыста як крышталь лішняе, штосьці лішняе у нас, дарэчы. Так. Ён устаў і будзе мне мешаць штосьці зрабіць. Ну, мы пойдзем сюды і паспрабуем. Вось гэты ход я бачыў. Таму мяне тут не вельмі спужаць. Ну, абаронім гэтую пешку. Паспрабуем. Вось на гэты ход у меня штось вялікае жаданне тут усё тут разбамбіць, но вось гэтая пешка, яна будзе мне трошкі перашкаджаць. Можа, ўсё роўна сюды пайсці, шаха мы не баімся. Час, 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 час. Я прайграваю, кажись. Па часу. Я забыў пра час. І прайграваю ферзя. Нармалёвая пазіцыя, але. На жаль, пакуль што сапернік не бачыць, але гэта часова, так разумею. Бывае. Усё было добра, но ціха. Так. Усё ж такі знайшоў ён варыянт, як выйграць майго ферзя. І ад гэтага мне дрэнна. Ладно, першая парта, нічога страшнага не адбылося. І мат. Мат не ставіць. Ну, флаг срубіць. Ну. Не хоча пакуль. І все ж таки поставил. Ну ладно, добра. Погнали далей. Добрая пазіцыя была, але, ну, не атрымалася. Так, ну, такое я заўсёды раблю. А6. Слон, ідзі адсюль. Слон, ідзі адсюль. Ось сабе слона ось такім рабіць. Ну, гэта такое сабе насамрэч. Так, якуюсьці хлусню я тут зрабіў, шчыра кажучы. Спадзяюся, мяне не асудзяць за гэта. О, ну вось прыехалі, так? Ай, вілка там пагражае. Ну, лады. Зараз я буду без чагосьці, таму трэба думаць, як з гэтым жыць. Так, ну давайте перавядзем коня куды-небудзь. Зараз. А, ну c5 под гэта подставляцца. Таксама такое сабе. Можна было, мабыць, пешку просто зрубіць якую-небудзь. Нічога не баяцца. Ён ж зараз кудысьці прыйдзе. Я ж гэта ведаю. Пакуль напалі. Ось якую тут пешку забіраць, ну, якую дадуць, канешне. Мы забярэм. Мы стаім. Ну, мне здавалася, трохі другі ход трэба рабіць, але а я перагрупіраваўся. Таму нармалёва. Мяне гаворылі пра тое, што я так шмат гэтага слова гавару. Ну, прабачце. О, гэтую пешку ж можна было забраць. Так. Вось гэта я штосьці падзяўнуў. Ну і, здаецца, гэта ўжо ўсё. Гэта прыплылі. На жаль. Шкада. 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 Да, нічога тут не атрымаецца. Нет, атрымаецца! Атрымалася! Я хацеў ужо працягваць флаг. Хацеў ужо вось гэты. А, вы не бачыце. Здачу хацеў я тут рабіць. Ніякай здачы. Не сёння. Не сёння. Лішняя фігура. І лішняя фігура. І лішняя фігура. Ну гэта называецца. Гэта называется Беларусь. Зараз можна дзесьці яшчэ і слана аддаць, каб было прасцей. Ну, гэта я ўжо выйграю. Ты, супернік, тут нічога мне не зробіш. Гэта перамога, гэта называюцца штаны. Найс. Далей. Прадстаўнік Ірана. Ад скандынаўкі мы не адмаўляемся. Да, мы атрымалі якуюсьці хлусню, але мы перамаглі. Піджакі, мабыць, нават і не вельмі добрыя, не мяняюць, калі гульня атрымліваецца. А мы зараз да гэтага маглі прыйсці нават. Але не прыйшлі. Мне пашанцавала мне з гэтым. Такс. Ну што казаць, ну што казаць. Ой, конь, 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 конь. Ну, гэта ўжо такое сабе, шчыра кажучы. Сюды. О! Пагналі далей. Пешка ёсць якая-небудзь. Будзем ісці уперад. Уперад. Ну, праўда, ўсё ў гэтую пешку будзе ставіцца. Так, ну, пайшлі. Пайшлі мы каралём, альбо, мабыць, другі план, другі рух избраць. Ладно, пайшлі просто сюды. Так, цяпер сюды і паспрабуем вось тут вот пачаць мачыць. Так. Так, ой, гэтага не трэба было даваць. Мгм. Гэта не вельмі добра. Но мы будзем спрабаваць штосьці з гэтым зрабіць. Пайдзі сюды. Ну, калі ласка. Навошта? Хаця, што я там мог яшчэ зрабіць? Ну вось, на роўным месцы я, здаецца, атрымліваю паразу. Угу. Толькі ўперад. Ён перакроецца. А вось гэта аж 7. Кажись, можа быць і ўсё. Трэба аддаваць гэтую пешку. Нічога не зробіш. Шкада, шкада. Там яшчэ і гэта можа прайсці. Я, канешне, пакуль трымаюся, але вельмі цяжка. О, ну ўсё, так. Дакладна. Дакладна ўсё. Ладно. Ну, не атрымалася. Я перагнул палку, я гэта прызнаю. 28 гледачоў на вертыкальным прамым эфіры, карацей. Усіх вітаю, усіх я рад бачыць. Стрым на мове, а мову я забыў, прабачце. Так, ну пайшлі ў наступ, пайшлі ў наступ, пайшлі, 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 пайшлі ў наступ. Сюды. Карацей, што мы тут робім? Атрымалася, ну, нармалёва, я лічу. Ну, акрамя гэтага, канешне, ну. О! Ён таксама штосьці зрабіў і, ну, паспяшыў трохі сапернік. Супернік паспяшыў. Дзякі. Гэта павінна быць хуткая перамога насамрэч. Вельмі насамрэч хуткая павінна быць перамога. Вось тут галоўнае не нарабіць ерунды насам. Так. Уперад. Пайшлі. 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 Вось гэта прайграваць вельмі не хочацца. Пакуль сюды. Не спешим, не спешим. Пайшоў сюды. Яшчэ D6 і, здаецца, можа быць, усё. Мат, галоўнае дзесьці не зіўнуць. Но не павінен, не павінен. Так, ну пешку тут можна, мабыць, і забраць, но не паспяваю, супернік аддае гэтую гульню. Ёсць. Ух, добра. Рухаемся уперад. Чаму не конь F6 і не пераход у абарону Немцовіча, я не ведаю. Але, ну, так адбылося. Я не хацеў. Ну, так, я пешку аддаў. Гэта ўсё, гэта я так планаваў. Гэта план мой такі. Дакладна так. Я яе не зіўнуў. Я тут просто хочу штосьці зрабіць. Я ведаў пра гэты ход, але мне гэта не остановіць, а вось пра гэты ход я штосьці не падумаў. Ну і ладно. Слон на 6. Давайте да гэтай пешкі мы пару пытанняў мы зададзім. Цяпер сюды, і калі ён сюды, мы сюды. Туды, сюды, туды, сюды. Так і гуляю. Так і гуляем у шахматы. Сюды пойдзем, і вось гэты ход я штосьці паспяшыў. І тут такі стрэла. А можна на русском? Нельга, нельга. А чаму я павінен сёння на русском размаўляць? Ну, стрым на мове. Так, ось тут я, канешне, вельмі неправы аказаўся. Сюрпрайз, як гаворыцца. Мхм-хм-хм-хм-хм. Пойдзем сюды. Другога у нас няма. Так, і вось тут, канешне, гэта не атрымліваецца у нас. Тут яшчэ і гэты стрэл ёсць. Непрыемненька. Ну, хутчэй падобна на паразу, але... Ладно, працягваем. КМС цікава выпаўніць. Ну, канешне. Канешне. Для гэтага мне патрэбен час, каб падрыхтавацца. Сродкі грашовыя, ну, мы штосьці з гэтым прыдумаем, ну, як пасіўна. Можа... Ой, так пачакайце, там же ёсць траблы некаторыя с C2 звязаны. Альбо... А, там альбо ёсць конь D5, ой, конь D4. Не ведаю пакуль, што адбываецца. Ну, вельмі зараз такія у нас пературбацыі адбываюцца. Ну, тут трэба глядзець уважліва. Што тут і як рабіць? Зараз першы... Да, зараз першы. Арена International майстра таксама, але я гэта ў жарт гавару, што антыміжнародны майстар спорту. Але ёсць такое званне, зрабіў за пару дзён і забыў пра гэты сайт ФІДЭ як страшны, як жахлівы сон, мабыць, як правильно казаць, я не памятаю. Зараз гэтую пешку. Сколькі ў шахматы гуляю? Колькі мне зараз 24, ну, 10 гадоў 17. Ну так, на аматарскім узроўні. Вось і ўсё. Так, ой-ой-ой, ну тут не так шмат часу у майго суперніка, канешне. Ладно, давайте трохі зробім па-апаснаму. Вось што тут, мабыць, гэта нават забраць. Просто там быццам бы конь вісіць. Мабыць, шах ёсць. Тихо, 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 тихо. Ай, ё-моё, он сюды адступіў, а? Які ж ты... А хотя ўсё роўна, давай, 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 праводзь, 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 праводзь. А я пад шах падставіўся, пад шах, так не трэба. Ён сюды зараз пойдзе, ён, ну, быццам бы таксама можна. Ладно, па часу мы павінны выйграць. Ладно, па часу гэта будзе перамога, мне здаецца. Ёсць. Сюды. Сюды. Прабачце. Прабачце мяне вельмі. Часу не хапіла. Беларус, мабыць, ну, канешне. Ведаю ли я Максима Снегурова, стримит с Одессы? Не, не ведаю. Ну да, я белорус. Город Брест. Алапина. Мне говорили, что на аматарскім узроўні D5 і там нармалёвая пазіцыя, але я ўсё роўна конь F6 гуляю. Крэсла пілот, ну, можна і так казаць. Ну, гульнявое крэсла, яно мне даўно, яно мне уже гэтым летом толькі пачало там кожзам, ён пачаў адслайвацца, таму, ну, мабыць, можна перапрашыць як-небудзь, але лепей ўжо новы купіць, але па-першае, грош няма, па-другое, пакуль не бачу надабнасці. Мне пакуль сядзець нармалёва, гэта не так бачна, таму пацярпець трошкі можна. Вось так вот. Какие каналы по шахматам я гляджу? Ну, якія? Раней глядзеў бы, такі быў прыкольны канал, калі Игорь Николаевич меня глядзіць, то вітаю. Можете штосьці напісаць мне. Гарри Рызан, шахматны канал, альбо Пасан, тэрыторыя шахмат. Гэтыя каналы мне падабаліся, ну, зараз яны закінутыя. Раней, ладно, кажу, што гляджу. Вось каго я гляджу? Ну, мабыць, нават я зараз нікога не гляджу, шчыра кажучы. Ось, на жаль, ось такая вот статыстыка. Так, мяне тут зараз заатакуюць, гэты індус. Можна не трэба? Угу. План я зразумеў. Ну, мне пакуль што гэта не так страшно. БЛР ёсць званне, ну, міжнароднае, ну, мясцовы, ну, першы, другі, трэці, чацвёрты, ну, як амаль, ну, у СНГ, ну, калі мы бярэм, то там вельмі падобна. Калі мы гаворым пра штосьці іншае, то, ну, у Польшы яшчэ пяты ранг ёсць, і гэта я успомніў. Ну, так, як і вакол нас ёсць. Можа, тут так прабіць, а? Мабыць, так і праб'ю. Тут усё, мабыць, добра стаіць, хаця C4 мне не вельмі падабаецца. Ось я зараз тут зразумеў такі момант. Такі момант ёсць. Угу. Пайду сюды. Ось хочется короля на G7, ладью на H8, по вертыкалі H мы заходзім і пытаемся штосьці з гэтым зрабіць. Так, гэтага менавіта не баюся. Пакуль што. А ось ён першы гэта зробіць. О! Двойны удар, але тут ж ахвяра будзе. Уху-ху-ху-ху-ху-ху. Хаця сюды пайшлі. А, там ён двойны шах у паня як, а? А ладно, погнали. Быццам бы там адразу мат я не атрымліваю, таму можна. А ось зараз. Не, нічога пакуль не бачу. Мат. Пакуль не бачу мата. Прабачце, я не бачу мата. А ось размен якісьці ёсць. Прабілі. Угу. Сюды. Так, у меня часовая лишняя фигура. Ось отбиться бы, трошачкі поотбиваться. Мгм. Часу не так шмат. А, меня б'юць, мяне б'юць, мяне б'юць. Я потым у аналізе пагляджу. Пагляджу, што да как. А, не, все, зараз заматуюць. Здаецца, так. Часу, праўда, не так шмат у іх. Сюды б збегчы. Конь, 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 конь. І конем ён мат ставіць. Ой, як неймаверна. Чаму ён не мяняўся, не ведаю. Зараз глядзіць 25. Вось і ўвесь сакрэт. Трэба больш стрыміць на мове. Алексея мы вітаем! І прывітанне, спадар Дзяніс. Вітаю я Алексея Краміча. Так, гаворыць прывітанне Сергей. Мы таксама яму гаворым прывітанне. Навошта я закрыў, я хацеў паглядзець гэты ось, ну, не самага, канешне, пачатку. Вось же ж, ну, давайте адсюль паглядзім. Ну, давай. Так, ну тут плюс 1,5, плюс 2, плюс 2,5, плюс 3. Ой, ну тут ён паспяшыў, але перавес ёсць. Біць трэба было F усё ж такі, я хацеў H. О, плюс 0,3 усяго. А тут плюс 1, усё нармалёва. Упрыканцы ён вельмі хутка падлічваў, ну, не ведаю. Ну, просто там гуляць было прасцей. Да, і тут у меня перавес, ну, тут. Да, і вось тут трэба было гуляць ладдзя H8, я глядзеў, ну, штосьці вось гэтых шахаў забаяўся. Чаму я забаяўся гэтых шахаў? Падышоў, вісіць і ферзь, і конь, ну. Ну, тут гэта памылка. І нават тут толькі кароль c7. Толькі кароль c7, усё астатняе прайгравае. О як. Толькі кароль c7. Ну, тут уже, да, тут уже мат. Да, форсированный мат. Ну, адбываецца, што казаць. Так, вось цікава, а чаму не кароль е7? Конь е5. І сюды. А, ну таму што по тыпу туды кароль усё ж таки збегае. Цікава. А ў гэтым выпадку атрымліваецца, ну, нават конь е5. А, тут ладдзя е7 ёсць, я щось пра ладдзя е7 нават і не думаў. Ой, як, канешне, цікава. Алексей гаварыў пра 25, зараз засталося 13. Ну, ўсё роўна нармалёва. 45 хвілін у нас стрым ідзе. Ну, добра. Гэта вельмі добра. Можна казаць, палова. Пагналі! Прадстаўнік Грэцыі. Ад стваральнікаў алімпійскіх гульняў, як можна казаць, якія недавно прайшлі ў Мілане. Так, чамусь я тут якусьці тупасць зрабіў, хаця, мабыць, і не тупасць, а можа, і тупасць, но пешку я хачу паздвоіць тут. Не ведаю навошта, але я хачу. Што вы мне зробіце з гэтым? Так, ён аддае нам лінію. Лінія гэта добра, вертыкаль гэта вельмі добра, такое мне падабаецца. Мы тут прабілі. Тут хачу я памяняцца. Пайшлі сюды. Хачу пешачку прабіць. Прабіць вельмі моцна хачу. Зараз быццам бы Да. Хаця пачакаць. Чаго гэта я прыўныў? Трэба ісці до конца. Не трэба баяцца. Всё добра, здаецца. Хаця, а што тут добрага можа быць? Да не, ўсё добра. Усё добра. І вілочка. Вілочка. Праўда, я аддаю лінію. Вось гэта ўжо не вельмі добра. Што я думаю наконт шатландскай партыі? Ну, нармалёвы дэбют. Я сам не гуляю, але норм. Это калі ацэньваць дэбюты норм стром, гэта норм. Так, трэба памяняцца, я лічу, як-небудзь. Быццам бы сюды пайсці. О, давайте вось сюды пойдзем, і у мяне ёсць праходная, якая можа зрабіць добрую кар'еру. Уперад. Ну, тут каралём назад пойду, каб там пад нейкія шахі такі не падстаўляцца. А, нават гэта мат быў. Цікава. Нет, под такое мы не ходим. Так, размен. Давай размен. Сябр. Сябр з Грэцыі. Абеда, як бы я ацаніў, Берда гэта, напамятайце мне. Я ўсё блытаю іх. F4 альбо конь F3. Здаецца, гэта ўсё ж такі конь F3. Я другую пешку ад'едаю. Не ад'едаю. Пракляццё нейкае. Да, гэта конь F3, ну, конь F3, ну, нармалёва, таму што пасля яго можна штосьці цікава атрымаць. А, Берд гэта галандка за белых, таму норм. Ну... А, ну мой ж дедушка гуляе так. І гэта ў агляду было. Я просто гавару шчыра, я увесь час гэта блытаю. Так, здаецца, зараз нічыя будзе нават. Вось гэтага не хапала. Тут прайграць можна. Можа, не трэба. Ну, давай не трэба. Ну, давай не трэба ўсё ж такі. Ну, падобна на нічыю. Ладно, тут зробім якую-небудзь пешку, таму што павінна быць якая-небудзь гульня. То тут штосьці дагуляўся, здаецца. І каралём на c1 пойду на шах. У яго не так шмат часу. Забраў. Пайшлі уперад. Так. А калі сюды? Давай, бей. Там пешка гэта праскочыць менавіта. Я не ведаю. А ось так вот калі? Ну, тут не так шмат часу, таму можна трохі рыскануць. Да, ну і гэта ну, пройграна, гэта пройграна. Не, рэванш мы не гуляем. Так, 2009. Трохі закашляўся, ну, зараз галоўна ўсё добра. Пайшлі. Што па статыстыцы тут паменш, там два гледача на твічы, гэта нармалёва. Вітаю ўсіх. Уперад. Уперад. Ну, нармалёва. Нармалёва. Такс. А давайте так, я похожу. Знайшоў я такі странный ход. Ферзя не отдам. Мабыць, так трэба было вось каня сюды. А слона сюды праз ход G3. Ну ладно, таксама, мабыць, і нармалёва. Такс. Так, ось я сюды павярнуся. Так, вот што рабіць? Што рабіць далей? Вот здаецца, ўсё плюс-мінус найс. Ось які найс? Трэба зразумець. Такс. Сюды пойдзем. Ладно, H4 вельмі странный ход, але я хачу яго зрабіць. Але штосьці трэба з гэтым канём было рабіць, але я гэтага не зрабіў. Зараз будзе вельмі дрэнна мне. Мабыць, нават якісьці вечны шах будзе, але пакуль што не плануецца. Так. Пайшлі, пайшлі, у нас тут ёсць цікавы момант, які мы можам выкарыстацца. О, я слона прайграў, я штосьці пра гэта забыў. Ну ёпрст, ну што ж ты такое, Дзяніска Леонцьевич, ты зрабіў? Недопустимо. Так, а калі я сюды отойду? Прабілі, прабілі. А, нет, там не атрымаецца. Фігня нейкая. Што рабіць? Штосьці тут, мабыць, ёсць, як-небудзь яго тут падкузьміць, а? Ладно, давай сюды пойдзем. А он сюды просто пойдзе, так? Так. Не трэба было аддаваць гэтага слона. Вельмі не трэба. Ну, пешку я тут заберу. Сюды пойду. Так, там пешку будзе пытацца ён забіраць. Мабыць, пускай забірае. Всё, ён ідзе туды. І шахаў, здаецца, няма. Эх, ладно. Так, зараз чат прачытаю, але тут да. Так. Угу. Прабілі. Ну, пешак так шмат тут, хачу казаць. Ну, часу няма гэта ўсё зрабіць. Добра хацеў тут штосьці аддаць, не атрымаецца. Прадхады толькі могуць мяне як-небудзь спасці, але, ну, такое. Ну, вось і ўсё, як гаворыцца. Ладно. Так, привет, як настроі? Настрої, ну, добре. Ось гляджу стрым, і я ж сам. Загарэўся думкай пастрыміць зноў. Праблема толькі ў тым, што я халера лянівы. Алексей, трэба ад гэтага пазбаўляцца. Вось зноў было 25 гледачоў і злюся, што няма у нескладове на клавіатуры, вачам кепска. Так можна усталяваць клавіатуру ад Google. Там, як я чытаў, што пісалі выкарыстаўнікі гэтай клавіатуры, што яна вельмі добрая і ёй выкарыстоўваюцца вельмі часта. Але у меня на айфоне просто стаіць дэфолт беларуская клава, і я ёю выкарыстоўваюся, мне нармалёва. Так, праблема тая ж, лень. А вось у Чарнагорыю было пераехаць не лень. Так што ўсё ў руках. Мабыць, пулю пагуляем. 258 у пулю! Вау! А, я памятаю, я двойчы амаль не перашагнуў 200 ў пулю. Ну, для некаторых гэта вау. Мне сёння казалі: «Як ты так шмат у пулю маеш?» Я такі: «Ну, там гэта не так цяжка». Для других это маленькі там вот, мабыць, у Алексея там, у Лёшы 3000 ў пулю. Вось штосьці ў гэтым плане. Так, я тут зараз штосьці аддам, а я аддам сапраўды. Просто накіну, і пускай ён там думае, што я геній. А я не геній. Але блефаваць таксама трэба умець. Ну, ось тут пешку аддаў. І што? Так. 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 Ну, размяняемся. Мабыць, гэта не так страшна. Ой, я тут так не трэба рабіць было. Даваць ладдзю, гэта ўжо зашмат. Пешку аддаў навошта? Ух, хо-хо-хошки хо-хо, не, нармалёва. Нармалёва. Пешку аддаў яшчэ адну, гэта вось гэта ўжо вельмі дрэнна. І шмат там часу застаецца. І трэцюю аддаю. І трэцюю аддаю. Гэта параза. Мог там яшчэ одну выйграць. Мабыць, у пат як-небудзь улезці. Не, ну які тут пат? Які тут пат? Ладно. Го 2300 ў пулю. У пулю? Ну, складана будзе. 2300 было на лічэсе. Не, 2710 не гуляю. Ну і правильно, гэта пуля зло. І я злы чалавек. Так. Не, ну гэта было ўжо слишком аддаваць фігуру так рано. Асабліва ферзя. Погнали, погнали. Вось сёння па гледачам так нармалёва, і мне ўсё больш жадання ўсё ж такі пачаць беларускамоўны канал. Я ў Threads спісаў, якую назву прыдумаць. Там мне спадабаўся адзін варыянт, але ён трохі экстрэмісцкі, можна сказаць, «Не быць пешкай» называется. Адсылка самі ведаеце да чаго. Назва крутая, але трохі небяспечная. Таму трэба штосьці больш бяспечнае. Нічога сабе. Вау. Бывае. Ладья 7. Ой, ладья 7. Ну, там оборонится ён, конечно. Так. Налетели. Ой, а навошта я аддаў? А навошта я гэта зрабіў? Усё было нармалёва. Так. Навошта я ўсё аддаю? Што за Робін Гуд у маім выкананні? Ну, а гэта яшчэ як выйграць? Поясните. А, ён пайшоў, а я не заўважыў. Прадхады, вот навошта я скінуў? Я все скінуў. Дурным. Але назва топ. Ну, так. І банальнае штосьці не хочацца, каб, ну, і з шахматамі, і з белкультуры яно была асацыяцыя. А назва крутая. Вельмі крутая. Мабыць, калі-небудзь перайменуюся. Так, ну для коня тут нармалёвае месца. Так, ну ўсё. Мы усталі. Сюды. Так. Забрал. А, сюды. Куды? Завошта? Я ў шоку. Я просто... У меня няма слоў. Не магу. Не магу я на гэта глядзець. Ладно, зараз штосьці прыдумаем. Хаця што я тут прыдумаю? Ну, у меня трохі больш секунд, канешне. Там я нічога не магу прабіць. Мат мож... Не, які там мат? Ну, які там мат? Ну, мат я зіўнуў усё ж таки. Ладно. Не, так не шчыра. О, 21 зноў. Але вось штосьці на гарызантальным стрыме у мяне то 1, то 2, то 0. Хаця было там у моманце... О, 3 зараз. Было ў моманце 6. Twitch 3-2. Ну, для Твіча гэта нармалёвы сітуэйшн. Так, трэба перамагчы. Я хачу гэта зрабіць. Так. Я не так хацеў зрабіць. Я хацеў больш уперад пайсці пешкай, але штось не атрымалася. Ну, пайдзі ты. Ну, што за вычварэнец, а не мышка. Пробили. Так. Ну, якісьці пешка там слабенькая. Давай, прадход. Прадход не працуе. Пешку хочу забраць і слона не аддам. Ой-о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 й. Навошта я аддаў ладдзю? Я не ведаю. Да. Да-да. Да. А, и все равно я отдаю. Ну ладно. Так не шчыра. Але ладно, пуля зло, але гэта апошняе. Казаў я і згуляў яшчэ 5. Да? Не-не. Трэба штосьці другое пагуляць. О, у фішеры, мабыць, пагуляю тут. На ческоме я ў фішеры ніколі не гуляў. Таму будзе цікавы досвед. Так, вось гэта я, канешне, не трэба так было рабіць. Сюды. Вось сюды спачатачку. Сюды. Тара-та-та-там, пра-па-па-па-па. Текс. І лінія Д моя. Каб я аддаў гэтую лінію табе, супернік, ніколі. Не забывай. А, ты па лініі Ж прыйшоў да мяне. Ну, навошта? Ну, что это? Да ё моё. Так, ну, не так шмат часу яшчэ. Ой, які жах, а? Ладно, я отдам коня. Я отдам. Ён яшчэ звязан? Ё-моё, я гэта не заўважыў. Можа, мат? Нет, мата няма. На жаль, няма. Ён яшчэ збегае. Ладно, погнали у шахматы Фишера. Інакш гэта будзе, ну, вельмі дрэнна. О, шахматы 960. А, пачакайце, гэта асноўная будзе рэйтынг, не новы? Ага. Як цікава. Што, ніхто не хоча гуляць у шахматы Фішера, вы сур'ёзна? На лічэсе больш жадаючых. А, наступны стрым будзе на рускай мове, менавіта ў чацвер буду гуляць у Бундеслігі, я не ведаю як, таму што гэта будзе ў 10 вечара па Менску і да палуначы. Паглядзім, што адбудзецца. Ну, мабыць, яшчэ хвілін 20 я пастрымлю, а потым я скончу. Мабыць, менш. Карацей, я зразумеў, ніхто не хоча гуляць. Што тут яшчэ ёсць? Шведкі. О, шахматы на... А як ён тут зробіць? Тут жа не будзе бачна нічога. Бачна! Бачна наадварот. Класік. Бай, кампраміс варыянт. Што гэта? Teams, не. Модерн, короче, пайшлі ўперад. Так, мне штосьці там прыслалі, я потым пачытаю. Так, ну, давайте. Я не ведаю, як тут гуляць, але мне цікава. Мне вельмі цікава. Вось, такс. Так, размен слон... Эй! Чаму я... А, ферзь там. Ладно, я зразумеў. Так, ну гэта, мабыць, і надоўга будзе. Таму... Так, ён пайшоў. Так, я нікаго не трогаю. Я нікога не трогаю. Так, ён хоча памяняцца, так? Ну, я праб'ю ўсё ж такі. І d3, мабыць, гуляю. Цяпер спакойна так гуляем. Ён павяртаецца і хоча... Я зразумеў, што ён хоча, і зараз, калі ён праб'е... Вось тут, вось так вот трэба гуляць. Атрымліваецца, што так. Прыкіньце, я выйграю. Так, я штосьці чат сышоў, праўда, ніхто не піша. Ніхто не піша, ну і ладно, нічога страшнага няма. Так, ён тут усё ж такі забраў, я збіраю ферзём. Мне, мабыць, пешку до конца давесці, а? Будзе новы ферзь, там плюс пойнты якісьці. Так, а бачыш? Да, ўсё бачна. Усё добра. Так, рокіроўка. Ой, я тут зараз штосьці прайграю. Яны скарпірыраваліся. Блин, а так не шчыра. Я гэта не бачыў. І он отступил. Ладно, працягваем думаць. Ён тут усё зараз забярэ тут. Каго мне пачаць атакаваць, я не ведаю. Оце шахматы, так, гэта шахматы на чацвярых гульцоў. Мабыць, калі-небудзь я пра гэта відэа зраблю, таму што гэта як адзін з варыянтаў шахмат на чэскоме. Я рабіў шахматы туманы, я думаў зрабіць гэтую серыю такіх шахмат, але штосьці там потым не захацеў гэта рабіць. Так, толькі у сініх ёсць ферзь. Прикольно. А по пойнтам я на другім месцы. Зараз 19 супраць 20, у жоўтых 9, у зялёных 14. Прычым у сініх самы... А не, у зялёных самы ніжэйшы рэйтынг. Хаця на рэйтынгі не трэба глядзець, гэта такая насамрэч нецікавая рэч. Так, сёння без данатаў пакуль што. Але вертыкальны стрым, дзякуй за тое, што было вас сёння шмат. О, 14 секунд засталося, ну давай. Мабыць, зараз -1 будзе, альбо ён так доўга думае проста. Ну? Ёсць! Ён прайграў. І нас засталося трое, я не апошні буду. А я фігуры магу забіраць? Я не ведаю. Магу? Сур'ёзна? Я не ведаю. Ладно, я готов прайграць, але мне цікава вельмі. Мабыць, просто пойнты я зберу тады, калі атрымаецца. Пачакайце, ён можа пахадзіць. А чаму? Эй! Я не ведаў гэтага. А чаму? Алё? Я так не гуляю. Блин. Ай. Ладно, просто пешку ўперад павяду. Не, ну гэта не шчыра, шчыра кажучы. Хачу ферзя зрабіць. Пакуль яны там караля пытаюцца запрасаваць. Ну давай, забирай коня. А, там забрали ж конем слона. Ну, всё, нармалёва, всё. Зялёныя будуць менавіта зараз перашкаджаць, штосьці рабіць. Хачу один ход да таго, каб у меня ферзь быў. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Задумаліся нават зялёныя зараз. Дагэтуль яны хадзілі хутчэй за ўсіх. А што ім рабіць-то нават зараз? Пешку маю не остановить. Зараз будзе новы ферзь. Ракіроўка. Дзе ферзь? Альбо я павінен сюды ўстаць. Мне здавалася, сюды я ўжо ўсё з ферзём. Не, так не шчыра. Ну, давайте пра гэта мы скажем моцна. Я сюды пойду. І потым сюды, калі тут ферзь просто стане, я... Мне просто цікава, я магу правесці ферзя тут усё ж таки ці не? Можете ў каментарах напісаць. Нас зноў 20, я думаў, што ўжо ўсё. Кіно скончваецца. А, вось зараз ферзь. Нармалёва. Ён абаронен ладдзёй. Што вельмі добра. Стаім добра. Мата пакуль ніхто не можа мне паставіць. Мабыць, зараз я увогуле буду выйграваць. Калі што, я тут пешку саб'ю. Тут два удара ёсць. Ну, мабыць, гэтай пешкай заберу. Мабыць, гэтым канём я хацеў казаць. Так. О, двойны шах. І там на караля напаў. Галоўна мне там мат самому не получить. Пойду пакуль сюды. Ён хоча збегчы ад мяне. Дзесьці тут матавая сетка павінна быць. Ён перагарадзіў мне путь, а они там друг другу мешаюць. Шагеншон дадзім. Пойдзем матаваць тады гэтага. Цікава, зараз будзе. Сюды. Дзесьці мат будзе зараз. Зелёненькім-то. Дзесьці будзе. Шыкеншоны і ўсё... Што? Сюды? Што адбылося? Я не ведаю. Всё нармалёва. Ну, збірай тут гэтую пешку, я табе... А, ну коня там нават не аддаю. Я ж тут ўсё ж таки... Ну, яшчэ шах. Плюс 1 бал, гэта добра. Плюс 25, пешка оборонена. Ой, ну ферзя отдавать мне, конечно, не стоило. Тут пешки не пройдуць. А, пройдуць! Так. Так, вось тут вот пешки у яго опасные. Думаем. Пытаемся поразважаць трошачкі. Вялікі шанс на перамогу у мяне. Налетаць. Давай, давай. Я, мабыць, першыню за некалькі гадоў гуляў першыню, у мяне ёсць вялікі шанс перамагчы. Я шчыра гавару вам. Зараз гэтую пешку съем, і ўсё добра. Ну, ён тут мат не атрымлівае. Павернемся. І як-небудзь. А, мабыць, просто коня сюда поставить. І сюды. Альбо просто, ведаеце. А, тут можна ж гэтую пешку просто правесці. Аб чым я тут гавару увогуле? Давайте, пакуль уперад. Коня сюды поставлю, каб там не отвлекаліся. Другі ферзь зараз будзе. Мабыць, просто і заберу яшчэ. Усё ж таки тое поле я кантралюю. Ну, давайте просто уже проведем. Ферзь. Теперь можна праз шах вось гэта ўсё забраць, але не атрымліваецца трошкі. Мабыць, яшчэ адзін ферзь паспрабаваць. А навошта? Тут можна ось так вот зрабіць яшчэ. Шажок, і можна спакойна ўжо забраць. Каб усё было спакойна. Пачалося. Такіх мы банім. Шехіншон. Ну давай, трошкі засталося. Трошкі засталося, і мы перамагаем. Упершыню ў чацвярных шахматах. Уперад. 1+1 мне вызов кинули, я пакуль не магу. Так, ось тут трэба акуратненько. Ну, спадзяюся, тут штосьці атрымаецца ўсё ж такі. Усё будзе добра. Сюды. Давай, давай, трошкі засталося тут. Сюды пайшлі. Зараз яшчэ аднаго ферзя праведу. Ну, ён там пакуль гэтую пешку туды давядзе, там уже ўсё скончыцца. Адзін ход застаўся. +1. Яшчэ +1. Галоўнае, пад не паставіць там. Ёсць мат. Ёсць! Юху! Не, там гэта не пад, все нармалёва. Ёсць перамога. Санаба забрала не пешку. Ну, не, гэты сон там уже нічога не каштуе, гэта так. Такое себе осталось. Please be nice, чат. Все, мы тут скончым. Мы перамаглі ў гэтых шахматах. Я ў шоку, шчыра кажучы. Так, ну менавіта на гэтым я буду скончваць. Калі ён праводзіў, ну, ладно, тады, мабыць. Такс. Ну, мабыць, а хаця у нас 5 чалавек на асноўным стрыме асноўным, 5 чалавек. Ну, ладно, мабыць, і хопіць. Хопіць на сёння. Ну, што казаць. Я дзякую усім, хто сёння прыйшоў. Дзякуючы сённяшняму стрыму зрабіць беларускамоўны канал жаданне павысілася больш і яго стала. Буду думаць пра гэта. Дзякую усім, хто прыйшоў, хто пісаў, хто паставіў падабайку. Да новых сустрэч менавіта ў чацверг. Пастараюся ў сераду зрабіць новы ролик, там ён цяжка ідзе, але я спадзяюся, што ўсё будзе добра, ён выйдзе. Як і ў суботу. А заўтра яшчэ, мабыць, выйдзе і шорцік пра турнір Берасцейскай вобласці, адборка на рэспубліку сярод хлапцоў і дзяўчын да 12, 14 і 16 гадоў. Першае з двух відэа выйдзе заўтра. У чацвер паспрабую зрабіць другое. Ну, калі будзе яшчэ жаданне. Заўтра просто такі пад музычку. Ось. Усім да пабачэння, да новых сустрэч.